Мае дарагія парафіяне, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, вось у другую звычайную нядзелю, з аднаго боку, так звычайная сітуацыя, якой з'яўляецца звычайнае вяселле, але незвычайны момант перажылі ўсе, хто быў прынамсі свядомы і ведаў, адкуль узялося добрае віно са збаноў, якія былі пастаўлены для юдэйскага ачышчэння. Каб вы разумелі, што гэты збан больш-менш выглядае вось такі огромный. Мы як з дзецьмі разважалі, то я хлопчыка паставіў, кажу: «Ну вот там ты б схаваўся б у гэтым збане, залез бы, і тебе б не было б відаць нават». Такія здаровыя збаны, не? Шэсць каменных збаноў, пастаўленых для ачышчэння. Ну, там мылі, паласкаліся там, да? Вось, это большие збаны дастаткова. Не? Вось, і ў гэтых збанах так вялікіх, да, уявіце, это, якога кошту гэтае было віно, якое з'явілася там, аж кіраўнік вяселля, пакаштаваўшы, здзівіўся, да, уважайце, здзівіўся і кажа: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а потым, як нап'юцца, тады горшае». Ну і вядома, для нас это, не? Там уже все равно, як нап'юцца, там уже можна все піць. Вось. А кажа, а ты збярог добрае віно аж дагэтуль. Ён жа паняцця не меў, адкуль гэта віно ўзялося там у тых збанах. Разумееце? А што здарылася? Здарылася вельмі важная сітуацыя, якую хачу сёння з вами разважыць. Тут сыграла роль Марыя. Марыя. Заўважце, Хрыстос як адрэагаваў на пачатку, калі яна паінфармавала яго аб гэтым, кажа: «Не маюць віна. Сынок, — говорит, — віна не маюць, закончылася віно на вяселлі». Представьте, вяселле, гасцей паўно. Да. Еще не успели напиться, уже вино закончилось. Да? Ну, это такая ситуация, знаете, непростая на вяселлі. Ну і глядзіце, як Езус адказвае Марыі: «Жанчына, так, неафіцыяльна, ці гэта моя альбо твоя справа? Мы як бы тут запрошаныя прыйшлі». Ну, і тым больш кажа Езус: «Яшчэ не прыйшоў мой час». Які час? Дзейнічаць як Месіі, дзейнічаць як Сыну Божаму. Это яшчэ не быў час. Успамінаем, калі Езус пачаў евангелізировать, калі пачаў выконваць сваю місію пасля хросту Янавага, да, пасля хросту Янавага, калі перажыў пакусы на пустыні праз д'ябла, тады Езус распачаў сваю місію прапаведваць, чыніць цуды і все остальное. Але мы чытаем сённяшняй Евангеліі Яна, што такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кані Галілейскай. Езус зрабіў цуд, не гледзячы на правілы, да, на планы, якія нават Господь устанавіў, што Езус павінен быў распачаць сваю місію пасля хросту і як бы не звяртаць на сябе ўвагу, а Езус не адказаў маці. Хачу гэта падкрэсліць. Да? Чаму наша любоў да Марыі і нашы адносіны з мамачкай нашай небеснай павінны быць глыбокія ў нас, дзяцей Божых хрысціян? Таму што Езус ніколі не адказвае маці. Звярніце на это увагу. Езус кажа Марыі: «Не прыйшоў мой час». А Марыя так упэўненая, што ён зробіць, што яна просіць, напісаў Ян, а яна кажа слугам: «А вы зрабіце тое, што ён вам скажа». Глядзіце, як прыгожа. Там не было дыскусіі, там, да, Езус з Марыяй, там, знаете, ну сделай, там это, да, ну глянь, сынок, и там аргументов куча бы приводила, да, там дискуссии. Ян про это ничего не пишет. Он написал, як толькі Марыя яму сказала, Езус так ответил ей официально, але Марыя кажа: «Зрабіце так, як ён вам скажа». І Езус кажа: «Напоўніце гэтыя збаны вадою». Бо мама просіць. Мама просіць. Як недаацэньваць прысутнасці Багародзіцы унебаўзятай, в небесах, якая знаходзіцца перад тронам Божым, якая няспынна хадайствуе, просіць перед Господом, да, у свайго Сына, у Бога Отца просіць за нами? Если ў такой штодзённай справе, як вяселле, да, Езус, помимо ўсіх планаў сваіх, да, ідзе насустрач Марыі, бо то мама. Шкада, што не ўсе хрысціяне, да, так цэняць Марыю, як мы, католікі ці праваслаўныя. Праваслаўныя больш таксама цэняць. Шкада, што хрысціяне, пяцідзесятнікі, баптысты, ну, не разумеюць глыбіні тэалагічнай вялікай ролі Маці Божай, якую яна далей выконвае. Яна чалавек, так. Але яна ў неба ўзятая, яна перад тронам Божым і пастаянна клапоціцца пра нас. Глыбачане, вы звяртаеце ўвагу, сколькі вотаў удзячнасці на працягу стагоддзяў тут у нас у капліцы? Вы звяртаеце ўвагу? Что такое воты, знаете, что такое воты? Это знаки удзячнасці Маці Божай за выпрашаныя ласкі у Бога праз яе. Это яна выпрасіла, бо у яе прасілі. У нас з'яўляюцца сучасныя воты. Сучасныя воты. Скоро будем весіць сучасныя воты. Готовим проект, як это зрабіць мудра і прыгожа, каб воты сучасныя удзячнасці з'яўляліся тут. Сколькі тут у нас людзей моліцца, это адно з найшанаваных месцаў нашай святыні. Это капліца Маці Божай. Чаму туды нас цяне? Таму што Марыя, я з ёй магу пра ўсё паразмаўляць. Я праз яе магу сапраўды ў Господа. Ну, я магу без пасрэдства. Конечно, можаш у Господа прасіць, можаш, не? Але я, напрыклад, люблю прасіць праз маму. Бо праз яе просіш пэўнасць. Вот эта ситуация с Каны Галилейской показывает нам, да, на что ідзе Господь ради мамы и ее просьбы. Таму Марыя пастаянна заклікае нас: рабіце, што кажа мой сын, не слухайце майго сына, слухайце сына, а я буду ходатайствовать за вами. Я буду вам дапамагаць. Я вам калісьці ўжо апавядаў прыклад, як мы рабілі ацяпленне і нам не атрымоўвалася зрабіць пракол под касцёлам. Вроде звычайная простая справа, но але не атрымоўвалася. Да? Это не простая была штука. И мы с парафіянінам, с Геном пошли молиться, пробашч, надо молиться. Пошли молиться до Мати Божией. Помолились, просили: «Мамочка, благослови». Ну, это серьезная проблема. Для нас это проблема сейчас. Вот этот момент, так как вино закончилось тогда, да, вот у нас сейчас проблема, мы не можем прокол зрабіць. Слухайте, не прошло и часа, як у працаўнікоў усё выдатна здарылася. Прокол зрабілі. А не могли, некалькі часоў мучились. Простая справа, простая. Да? Это, ну, конечно, кто не шануе Маці Божией, там не разумее, скажет: «Это случайность». Нету случайности. У меня такие случайности, знаете, случаются каждый месяц и на несколько раз. Потому что я экзорцист. Я молюсь за бесноватых людей, за зневоленых. І я ўпэўнены 150%, як мамачка мне дапамагае ва ўсім гэтым. Я только фигурку Мати Божией ставлю на бесноватого, да, и манифестация: «Убери ее отсюда, убери ее отсюда». Як демон реагируе на прысутнасць простой звычайнай фигурки. Это ж не, а фигурка — это не идолопоклонство, это знак Марии. А чаму демон реагируе на яго, а? Зачем мы носим медалик Богородицы? Зачем мы носим крыжик на себе? Это символ, это мой знак веры. А? Сатана боится этого. Таму, мои дорогие, я сегодня хотел вось про мамочку еще раз нам узгадаць, что яна. З намі ў штодзённасці. Не бойцеся прасіць яе, не бойцеся, ідзіце да яе, прасіце яе заступніцтва у справах духоўных, у справах матэрыяльных, у розных справах. Вот это, разумееце, простая дзіцячая малітва да Маці Божай, яна праз яе беззаганнае сэрца даходзіць да самога сэрца Езуса. Праз сэрца Марыі да сэрца Езуса даходзіць. Можаш дастукацца да сэрца Езуса, так, але праз сэрца Марыі прасцей. Прасцей. Таму што яна Багародзіца. Бога нам радзіла Марыя, Бог, як яе не шанаваць, як яе не прызываць? Яна маці Касцёла, маці Касцёла. Я зараз у гэтыя словы кажу, у мяне сэрца трапечыцца, таму што Дух Божы пацвярджае мне тое, што я кажу. Там, дзе Марыя, там ёсць Дух Святы. Там, дзе Дух Святы, там мамачка ёсць, яны неразлучныя. Дух Святы это жених Марыі. Не? Я здзіўляюся, чаму пяцідзесятнікі, якія на самой справе адкрытыя на Духа Святого і языкамі моляцца, і бесаў ганяюць, да, і не ўважаюць Марыю. Я дзіўляюся гэтаму. Шкада, шкада. А некаторыя пяцідзесятнікі, пастары, ёсць такія выпадкі, которые адкрылі ў сваім жыцці ролю Марыі, открыли, яны свидетельствуют об этом. Ну як, я недооцениваю, не разумею, я недооценивал Маці Божай. Да? Чалавек, яна чалавек. Тым больш, что этот человек, наша мамочка, да, там в небесах с Господом. И если яна на зямлі, еще будучи на зямлі, на простай сітуацыі ў Кані Галілейскай просіць Езуса, і Езус адказвае ёй пазітыўна, то зараз. Таму столькі ласкаў, столькі месцаў святых у свеце, столькі Марыя аб'яўляецца і публічна, і прыватна, аж кажу, у маім служэнні экзарцыста асаблівая роль. Это місія Маці Божай Марыя, якая перамагла дьявола, да, которая одного имени Марыі дрожаць і баяцца бесы. Да? Яна эту місію касцёла вядзе. Это Марыя дапамагае дзецям вызваляцца ад злога. Это мамачка нас вядзе к Христу. Это она, мама нам дапамагае, кажа: «Рабіце то, что кажа сын». Поэтому заявляю публично еще раз в интернете, что никакого идолопоклонничества, если мы любим Марию и молимся к ней искренне, нету. Надо знать место и разуметь ее роль. Мы не поклоняемся Марии как Богу. Мы просим яе, потому что яна у Бога, с телом и душою Маці Бога. Не? Мамачка, мы сёння табе ў нашай глыбоцкай парафіі асаблівым чынам дзякуем. Это 9 гадоў, которые я з вами. Многие ласки, поверьте мне, многие ласки, все, что мы осягнули матэрыяльна, духовно переживаем, мы удзячныя ей, Богородице. І нездарма мы на 8 снежня, на дзень яе беззаганнага зачацця, ей кветкі дарым. Это не просто, знаете, какой-то там такі некі, не, правильно выразиться, такі жест просто такі рэлігійны. Это жывыя адносіны. У нас з вами жывыя адносіны з Марыяй. Я ў гэтым упэўнены. Мамачка, маліся за нас, каб мы слухалі Твайго Сына, каб мы разумелі Тваю прысутнасць у нашым жыцці і ў штодзённым жыцці нашым. Амен.